Тут четко должно быть прописано, посредничество быть вообще не должно. Не должно. Каб словы Александра Лукашэнкі пра ліквідацыю пасярэдніцтва мелі сэнс, на гэтую нараду ён павінен быў выклікаць уласных сыноў Віктара і Дмітрія. Магчыма, толькі яны маглі б патлумачыць, чаму некаторыя дылеры беларускіх белазаў атрымліваюць з продажу самазвалаў прыкладна столькі ж, як і сам агромны завод у Жодзіне. І чаму Дмітрий Лукашенко і яго жонка, паэтка-песенніца Ганна Сялук, адпачываюць разам з людзьмі, якія сталі мільянерамі якраз на пасярэдніцтве па продажы беларускай тэхнікі. БелАЗ гэта не проста знакамітыя гіганцкія машыны, гэта яшчэ і адно з самых прыбытковых прадпрыемстваў Беларусі. Гэта адзіны вытворца кар'ерных самазвалаў у былым СССР і адзін з нешматлікіх у свеце. Асноўны рынак для продажу белазаўскай тэхнікі гэта Расія. Туды прадаецца больш за 90% прадукцыі. БелАЗ не проста прыбытковы, а вельмі прыбытковы, таму што на ўвесь Еўразійскі саюз ён адзіны ў сваім сегменце. Продажы БелАЗа ў Расію адбываюцца так. Жодзінскі завод адгружае прадукцыю на расійскага дыстрыб'ютара, гандлёвы дом БелАЗ, а той размяркоўвае яе па дылерах, за кожным з якіх замацаваны свой рэгіён Расіі. Такая схема рэалізацыі тэарэтычна абсалютна нармальная. Также пабудаваная праца многіх экспарцёраў тэхнікі. Але на практыцы размеркаванне прыбыткаў у ланцугу продажаў БелАЗа перакуленае з ног на галаву і вядзе да несумленнага ўзбагачэння дылераў. Сярод заснавальнікаў таго гандлёвага дома БелАЗ беларускі прэзідэнцкі спартовы клуб, якім кіруе Дмітрий Лукашенко, сярэдні сын кіраўніка Беларусі. Але непасрэдна дылеры, мяркуючы па ўсім, звязаныя з сынамі Александра Лукашэнкі. І зараз мы раскажам падрабязней пра гэтае няпростае сяброўства, але пачаць давядзецца здалёк і з вельмі нечаканай тэмы. Мінская номенклатура, якая па лукашэнкаўскім прыкладзе адчувае сябе расійскай правінцыяй, заўсёды была схільная пераймаць моды і трэнды метраполіі, то бок Масквы. Некалі Ельцыну стаў накідваць тэнісны мячык Шаміль Тарпішчаў. Адразу ж у Мінску з'явіўся свой каляўладны тэнісіст Сергей Цяцерын. З часам у дзяцей новай расійскай эліты з'явіўся свой фетыш, які падзялілі і дзеці эліты беларускай. Гэта матацыклы Харлі Дэвідсан. На іх селі расійскія мафіёзі, губернатары, бізнесмены і сілавікі. Неафіцыйны гурток па інтарэсах, блізкіх да ўлады персанажаў, паціху аформіўся ў элітарны рух. У 2012-м у Расіі ўзнік клуб аматараў Харлею пад назвай Iron Birds – жалезныя птушкі. Яго заснавальнікамі сталі расійскі бізнесмен Артём Чайка, сын экс-генпракурора Юрыя Чайкі, а таксама Віктор Лукашенко, старэйшы сын Александра Лукашэнкі. Дэвіз клуба запазычаны з міжнароднай федэрацыі шахмат «Gens una sumus», што значыць «мы адна сям'я». Як расказваюць нам інфармаваныя суразмоўцы, адразу ж у гэты клуб пабеглі і людзі з кола і пакалення Віктора Лукашэнкі, як бізнесмены, так і сілавікі. Напрыклад, цяперашні намеснік міністра ўнутраных спраў Беларусі Дмітрий Карзюк, а таксама былы міністр Ігор Шуневіч, сябры расійскага клуба Iron Birds. Туды ж уваходзіць і беларускі мільянер Алексей Алексін, тытунёвы кароль, гаспадар тых самых кіёскаў табакерак, а таксама гандляр нафтапрадуктамі і шмат чым яшчэ. Для разумення, што гэта за байкеры, вось красамоўнае фота з нейкага прапагандысцкага ўскладання вянкоў. На ім Віктор Лукашенко ў байкерскай камізэльцы. За Віктарам экс-кіраўнік беларускага ДАІ Карзюк. На заднім фоне заўважаны баксёр Дмітрий Шакута, вядомы ў першую чаргу не спартыўнымі дасягненнямі, а сваёй прысутнасцю на плошчы Перамен у ноч гібелі Рамана Бандарэнкі. Калі стала ясна, што Харлей становіцца магчымасцю ўвайсці ў кола Віктара Лукашэнкі або як мінімум яго сяброў, то тыя, хто гэтага шукаў, кінуліся ў Маскву купляць матацыклы. А што значыць купіць матацыкл у афіцыяла? Гэта азначае, што туды ты будзеш прыязджаць і на абслугоўванне, і па экіпіроўку, і па расходнікі. У Мінску тады ні свайго дылерскага цэнтру, ні свайго сур'ёзнага клуба не было. Ніша была свабодная, і нехта павінен быў заняць. Гэта зразумелі на той момант сціплы і мала каму вядомыя дылеры швейцарскай тэхнікі Ліпхер у Беларусі Юрый Хоміч і Ігор Падгорны. Яны адкрылі салон Харлі Дэвідсан у Мінску, разумеючы, хто туды будзе прыходзіць. І не памыліліся. Таксама Хоміч і Падгорны, як афіцыйныя дылеры маркі, стварылі свой мотаклуб, беларускі філіял Харлі Дэвідсан Оўнес, які самі і ўзначалілі. Свой дылерскі цэнтр па продажы мотацыклаў у Мінску, а разам з ім і мотаклуб, Падгорны і Хоміч адкрылі ў 2012 годзе. Туды адразу пацягнуліся тыя беларускія дзеячы, якія лічылі сябе значнымі фігурамі, але ў Iron Birds іх не бралі.
У выніку у мотаклубе пачаў збірацца склад не той, каб вельмі зорны, але і не зусім просты. Напрыклад, там быў памочнік Лукашэнкі Ігор Яўсеев, намеснік старшыні праўлення БПС Сбербанка Олег Баратко, зорка расійскае тэлебачання Вадим Галыгін, тэхнічны дырэктар славянскага базара Алексей Адаренко, ды іншыя. Усё ішло па плане знаходлівай парачкі. Хоміч і Падгорны прыдумалі мотапрабегі на курган славы і байкерскую тусоўку ў сталіцы Мінск-Хок-раллі. Логіка тут была. На адкрыццё і закрыццё сезону людзей прыязджала шмат. Усё ж гэта добрая магчымасць патусавацца і цікавыя матацыклы паглядзець. Прадпрымальнікам нават удалося неяк зацягнуць туды і старэйшага Лукашэнку. Вось ён разам з сынам у 2016 годзе. Яму гэта падавалася пад выглядам масавага праўладнага руху. Маўляў, усе гэтыя людзі за вас, Александр Рыгорович, узначальце нашу калонну. 2016 увогуле стаў пікам славы мотаклуба Хоміча і Падгорнага. Што значыла блізкасць да Лукашэнак? Правільна, блізкасць да магчымасцяў, а значыць і да грошай. Дарэчы, пра грошы. Харлееўскі бізнес Хоміча і Падгорнага прыбытковым не быў зусім. З 2012 года па першую палову 21-га яны ўвезлі ў Беларусь і прадалі ўсяго 70 мотацыклаў, у сярэднім па 8 за год. Гэта не дзіўна, бо мотасалон адкрываўся зусім з іншай мэтай. Харлеямі гандлявалі дзеля знаёмстваў, а не дзеля прыбыткаў. Як кажуць нашы крыніцы, у кабінеце Юрыя Хоміча вісела яго сумеснае фота з Віктарам Лукашэнкам. Такі сабе сігнал наведнікам. Мы сябры. І з часам тэма белазаў у нейкі момант стала тым, чым Хоміч і Падгорны сталі адкрыта ганарыцца. А тэма белазаў была такая. У тым жа 2012-м, калі парачка бізнесменаў занялася ў Мінску мотацыкламі, яны адкрылі яшчэ адну кампанію, але ў Расіі. Называлася яна «Аўтатэхінмаш». Офіс яе быў у Смаленску, а заснавальнікамі лічыліся тыя ж Юрый Хоміч, Ігор Падгорны, ну і яшчэ адзін дзеяч Ігор Драздоў. Хутка гэтая кампанія атрымала эксклюзіўныя правы на продаж белазаў на паўночным захадзе Расіі, а гэта вельмі салідны кавалак рынку. Прычым з часам кампанія выйшла на добрыя грошы, нават на вельмі добрыя, гаворка пра сотні мільёнаў даляраў. Калі спрасціць усе падлікі, то пры продажы аднаго белаза прыбытак пасля размяркоўваўся так. Больш за 50% забірала тая фірма-пасярэднік Падгорскага і Хоміча. 9 з нечым процентаў ішло дзяржаўнаму пасярэдніку, гандлёваму дому «Белаз». І ўсяго толькі каля 37% ад сумы атрымліваў сам завод. Так, тут трэба зрабіць папраўку на заробак дылера на сервісных паслугах. Але гэтая папраўка істотна не памяняе парадку лічбаў і сутнасці карціны. Бо «Белазы» — гэта вельмі дарагія машыны з вельмі дарагімі расходнікамі. І асноўная дададзеная вартасць ствараецца ў цэхах жодзінскага завода, а не механікамі са смаленскай групы тэхпадтрымкі. Цікавы таксама і такі момант. Бізнесу, якому дазвалялася сядаць на схемы, Лукашенко заўсёды выстаўляў нейкі кантракт. Кшталту тут пабудуйце гэта, там пабудуйце тое, тут прафінансуйце гэтае. Але з гэтымі прадаўцамі белазаў такога не здарылася. Грошы зарабляюцца, але іх не відаць. Няма ўкладанняў аўтатэхінмаша ні ў нерухомасць, ні ў вытворчасць. Пытанне вельмі цікавае, але пакуль адкрытае. Заўважым толькі, што некаторыя сляды вядуць у сінгапурскія кампаніі і шматпавярховыя афшоры. Таму, напэўна, мы яшчэ вернемся да гэтай тэмы калі-небудзь пазней, калі даведаемся падрабязнасці. Варта адзначыць, што сувязь аўтатэхінмаша з Віктарам Лукашэнкам усё ж ускосная. Прамых доказаў нейкіх пратэкцый ці сувязяў усё ж няма. Але ж яны ёсць у сітуацыі з іншым такім жа пасярэднікам кампаніяй Б24 і іншым сынам Лукашэнкі Дмітрыем. Б24 гэта такі ж зарэгістраваны ў Расіі дылер для продажу белазаў. Тут яшчэ раз нагадаем ланцужок. Грузавікі, якія ідуць на Расію, адгружаюць фірме пад назвай «Гандлёвы дом Белаз», амаль палова якога належыць прэзідэнцкаму спартыўнаму клубу пад кіраўніцтвам Дмітрыя Лукашэнкі. Ды што Дмітрый, яго жонка Ганна таксама працавала там як мінімум 2 гады, з 2018 па 20 да сваёй кар'еры праўладнай паэтэсы-песенніцы. І вось гэты гандлёвы дом размяркоўвае тэхніку для Расіі па дылерах. Найбольш паспяховая кампанія «Дылер» — гэта Б24, саўладальнікі якой Аксана Тачкова і Алена Лагун.
І вось тут пачынаюцца нюансы. Як пісаў беларускі расследавальніцкі цэнтр, першую жанчыну Аксану Тачкову ў расійскай прэсе называюць жонкай Константина Макарова, дырэктара па прававых пытаннях таго ж гандлёвага дома «БелАЗ». Другая – гэта Алена Лагун, жонка Віктора Кулуева, былога кіраўніка рады дырэктараў усё таго ж гандлёвага дома. Агулам Кулуев з жонкай валодаюць долямі як мінімум у 4 кампаніях, якія займаюцца дыстрыбуцыяй і сервісным абслугоўваннем жодзінскай тэхнікі ў Расіі. У 2020 годзе гэтыя сужэнцы ўвайшлі ў топ-10 беларусаў, якія больш за ўсіх зараблялі ў Расіі. Чысты прыбытак іх кампаній з 2017 года каля 176 мільёнаў даляраў, што толькі ў 2 разы менш, чым чысты прыбытак самога «БелАЗа». Каля паловы гэтай сумы ўладальнікі выплацілі самі сабе у якасці дывідэндаў. У 2018 годзе кампанія Алены Лагун і Аксаны Тачковай Б24 трапіла ў топ-500 найбуйнейшых кампаній Расіі па выручцы. Такія даходы дазваляюць Кулуеву і Лагун весці раскошны лад жыцця. І як высветлілі расследавальнікі, кампанію часта складалі сюрпрыз Дмітрый і Ганна Лукашэнкі. Дзякуючы кіберпартызанам, БРЦ знайшоў у членаў 2 сем'яў аж 11 сумесных пералётаў. Геаграфія іх вандровак была абмежаваная. У 2011 годзе з-за падаўлення паслявыбарчых пратэстаў Дмітрый Лукашенко патрапіў пад еўрапейскія санкцыі. Кулуеў жа і надалей лятаў у ЕС з жонкай Дмітрыя, Ганнай. У тым жа 2011 яны разам наведалі Вену і Франкфурт. Праз 2 гады сем'і адправіліся ў падарожжа ўжо ў поўным складзе. Дмітрый і Ганна Лукашенко з дзецьмі і Кулуеў з жонкай і дзіцём. 22 сакавіка яны на прыватным бізнес-джеце вылецелі з Мінска ў Стамбул. Там Дмітрый Лукашенко адзначыў сваё 33-годдзе. У Турцыі кампанія правяла 9 дзён. Журналісты падлічылі, што кошт адных толькі адпачынкаў Ганны Лукашэнкі перавышаў і яе афіцыйны заробак, і зарплату яе мужа Дмітрыя ў прэзідэнцкім спартовым клубе, ягоным адзіным афіцыйным месцы працы. Для разумення, за ўвесь 2016 год сярэдні сын Лукашэнкі афіцыйна зарабіў каля 30 000 долараў. Па беларускіх мерках нямала, але будзем шчырымі, на прыватны джет такой зарплаты дакладна не хопіць. Адзначым таксама, хоць Дмітрый Лукашенко і кіруе арганізацыяй под назвай «Прэзідэнцкі спартыўны клуб», гэтая структура мае дачыненне не столькі да спорту, колькі да бізнесу. Яна запраўляе бяспройгрышным латарэйным бізнесам, прымае падарункі ад камерсантаў на рахункі сваёй арганізацыі, а таксама актыўна забудоўвае Мінск. Карацей, займаецца ўсім, што прыносіць грошы, у тым ліку і продажам «БелАЗаў». І выглядае, што менавіта Дмітрый Лукашенко мае вырашальны голас у пытанні, хто будзе дылерам гэтай тэхнікі ў Расіі. Актуальны поўны спіс дылераў знайсці ў публічным поле немагчыма, і прынцыпы, па якіх прадукцыя даружаецца толькі ім і ніякім іншым кампаніям, таксама невядомыя. Пры гэтым штогод у топах самых прыбытковых бізнесаў у Расіі з беларускім капіталам аказваюцца 2 кампаніі-дылеры «БелАЗ». Тыя самыя «Аўтатэхінмаш» і Б24. На рэалізацыю праз 2 гэтай кампаніі ў 2023 прыйшлося больш за палову вырабленай на «БелАЗе» тэхнікі і камплектуючых. 23% на «Аўтатэхінмаш», амаль 40% на Б24. І 2 гэтыя кампаніі з адносна сціплым штатам маюць прыбыткі сувымерныя з прыбыткамі самога завода. Падкрэслім, пакуль жодзінскі завод у асобныя гады траціць увесь свой прыбытак на выплаты па крэдытах, гэтыя кампаніі без асноўных фондаў, якія нічога не вырабляюць, а толькі перапрадаюць, трацяць прыбытак на выплату дывідэндаў сваім заснавальнікам. І ўсё гэта адбываецца пад шматгадовую, бязлітасную тэатральную крытыку пасярэднікаў з вуснаў Александра Лукашэнкі, які, перафразуючы славуты выраз Правока і Бервяно, упарта не бачыць пасярэднікаў у сваёй сям'і. Але тут дададзім, паміж не бачыць і не ведае ёсць 2 вельмі вялікія розніцы. Если у нас есть посредники на внешних рынках, то верховодить там должны те, кто продает продукцию. Если мы продаем трактор за пределы страны, то продавать посредники, если будут дилеры, шмиллеры и прочее, то там верховодить должен МТЗ. А не просто отдал трактор посреднику, неважно, какую он там цену установит в России или в Китае. А где деньги зарабатываем?